Припинок. Бярозавы гай. Наступний припинок. Будаўнічы рынок. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Будаўнічы рынок. Автобус рухается по маршруту номер 23. Б. Припинок. Будаўнічы рынок. Наступний припинок. Мара. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Мара. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припынак. Мара. Наступны припынак. Ясянёвая. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Ясянёвая. Припынок. Ясянёвая. Наступный припынок. Ковалёва. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Ковалёва. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые проездные билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Ковалёва. Наступны прыпынак. Рынок. Лагуна. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Рынок. Лагуна. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припынак. Рынок. Лагуна. Наступны припынак. Луцкая. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Луцкая. Автобус рухается по маршруту номер 23. Б. Припынок. Луцкая. Наступный припынок. 28 ліпеня. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. 28 ліпеня. Припынок. 28 ліпеня. Наступный припынок. Вяслярный канал. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Вяслярный канал. Припынок. Вяслярный канал. Наступный припынок. Центр молодежной творчасці. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Центр молодежной творчасці. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Управление внутренних дел напоминает, сотрудники банковских учреждений и правоохранительных органов не осуществляют звонки с просьбой совершить какие-либо манипуляции с денежными средствами, банковскими карточками и счетами. Если у вас вызывает сомнение в правдивости сказанного звонящим, обратитесь непосредственно в банковское учреждение или правоохранительный орган, в том числе путем осуществления звонка. Будьте бдительны, не станьте жертвой мошенников. Припынок. Центр молодежной творчасці. Наступны припынок. Зялёная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Зялёная. Припынок.
Зялёная. Наступны прыпынак. Мопра. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мопра. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Б. Прыпынак. Мопра. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Бульвар касманаўтаў. Наступны прыпынак. Гогаля. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гогаля. Прыпынак. Гогаля. Наступны прыпынак. Універсітэт. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Універсітэт. Прыпынак. Універсітэт. Наступны прыпынак. Цэнтральны рынак. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральны рынак. Прыпынак. Цэнтральны рынак. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Б. Прыпынак. Міцкевіча. Наступны прыпынак. Маставая. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. УВД Брестского облсполкома напоминает: не устанавливайте по просьбе собеседника на используемые вами мобильные устройства стороннее программное обеспечение. Тем самым вы разрешаете доступ к своему устройству третьим лицам. Будьте бдительны, не станьте жертвой преступника. Прыпынак. Маставая. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Прыпынак. Брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак. Аэрадромная. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэрадромная. Паважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Б. Прыпынак. Аэрадромная. Наступны прыпынак. Беларуская. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Беларуская. Прыпынак. Беларуская. Наступны прыпынак. Транспартная. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Транспартная. Прыпынак. Транспартная. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рабцева. Асцярожна. Дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рабцева.
Припинок лейтенанта Рабцева. Наступний припинок славнафта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок славнафта. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок славнафта. Наступний припинок Вуліца Працоўная, осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок вуліца Працоўная, припинок. вуліца Працоўная, Наступний припинок Інтертранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Інтертранс. Припинок Інтертранс. Наступний припинок Ремонтно-будівничий трест. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ремонтно-будівничий трест. припинок. Ремонтно-будівничий трест. Наступний припинок прамтехніка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок прамтехніка. Припинок прамтехніка. Наступний припинок Брест-Абл-Аўтатранс, осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Брест-Абл-Аўтатранс, Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Брест-Абл-Аўтатранс, канцавы прыпынак.